тралейбус малянятам. Сябры, дзе гэта мы апынуліся? Усё зялёнае, птушкі спяваюць, насякомыя гудуць і так салодка пахне. Паўсюль трава, дрэвы, а вышэй на дрэвах вісяць такія круглыя чырвоныя шарыкі. Яблыкі! А, мы ў садзе! О, і кошык з'явіўся. Ну што, паглядзім, што расце ў садзе? Гатовыя назбіраць кошык садавіны? Пачнем з яблычкаў. Возьмем парачку. Пойдзем далей. Глядзіце, якія цікавыя плады на гэтым дрэве, быццам лямпачкі. Гэта грушы, а само дрэва мы называем груша. О, якія сінія плады, ажно фіялетавыя. Гэта слівы. Пакладзем у кошык. Якія гладкія. А гэта што чырванее паміж лісточкамі? Маленькія, круглыя, бліскучыя. Гэта вішні. Яны вісяць на тоненькіх хвосціках і часта растуць парамі. Возьмем у кошык. О, а гэта што ўецца на плоце? І такія вялікія гронкі з ягадамі. Гэта вінаград. Давай возьмем адну прыгожую гронку. Чорныя, чырвоныя, белыя ягадкі. Такія ладныя, нібы маленькія пацеркі, гэта парэчкі. Гронкі меншыя, чым у вінаграда. Возьмем абавязкова ўсіх колераў. А гэта што за ягады, падобныя на малюсенькія кавунчыкі, правда? Гэта агрэст. Возьмем... Ау! Тут калючкі на галінках. Ну, а многа браць не будзем, нам хопіць. Во колькі ўжо назбіралі, паўнюткі кошык. Зараз мы дома ўсё спакойна і пакаштуем, і намалюем. Давайте пачнем з грушы, бо гэта моя улюбёная садавіна. Бо яна такая крупістая, нібыта ўнутры маленькія драбінкі цукру. Адну буду есці, а другую маляваць. Яна нечым падобная на лямпачку. Зверху вузенькая, а знізу шырэйшая, жоўтая. Гатова. Наступнымі давайте возьмем маленькія ягадкі, агрэст. Такі кавун-карапузік. Адарвем хвосцік, носік. Кіслая скурка, але ўнутры вельмі салодкі. Так, ягадкі круглыя, з хвосцікам і носікам. І такімі светлымі палосачкамі. Выдатна. Далей парэчкі. Ой, я хачу ўсё паспрабаваць. Белыя? Салодкія. Чорныя? О, якія духмяныя. Чырвоныя? Ой, вельмі-вельмі кіслыя. Іх будзем маляваць. Галінка, лісцік і маленькія чырвоныя ягадкі з карычневымі носікамі. Выдатна. Што далей? Яблык. Які хрумсткі, сакавіты і салодкі. Намалюем яблык круглы, амаль як мячык. Цудоўна. Наступныя вішні. Пасмакуем. Кіславата, а костачка кругленькая. Намалюем такую прыгожую парачку сястрычак вішанек. Галінкі такія доўгія, ягадкі чырвоныя і лісцік. Прыгожа. Далей слівы. Пачастуемся? Якая яна мяккая ўнутры. А костачка больш, чым у вішні, і авальная. Смачна. Намалюем таксама іх парачкай, галінкі каротенькія, лісцік. І апошні застаўся вінаград, вялікая гронка. Паспрабуем некалькі ягад. Якія кіслыя. Так, бо ў нашых беларускіх садах вінаград кіслы. Гэта толькі ў краме ён салодкі. Намалюем ветачку з лісцікам і шмат ягадак. Вось мы і ведаем, што расце ў садзе. Вінаград, слівы, вішні, яблык, парэчкі, агрэст і груша. Цудоўна! А гэта значыць, што мы гатовыя гуляць з малянятамі. Цікава, а якую гульню яны падрыхтавалі гэтым разам? Ого! У, Д, Б з нейкімі чароўнымі палачкамі. Яблык, вінаград, парэчкі.
вішні, сліва, агрест, груша, поле для гульні, слово і нейкая форма. Что написано? Віш? Ні, вішні. А, треба знайти вішні. Шукаємо такі сестрички червоненькі. Ось яны, ставим. Ха, вишневый фейерверк, мы отгадали. Читаем наступне. Яблик. Яблик. Де он? Великий, круглый. Вось! Правильно! Салют, яблик! Агрест! Агрест! Дзе ён схаваўся? Гэты зялёненькі кавунчык-карапузік? Вось ён! Ставім на месца! Ха! Фейерверк з агресту! Мы отгадали! Читаем наступное слово. Виноград. Виноград. Шукаем великую гронку винограду. Где она? Вось тут. Ставим. Ого! Виноградный фейерверк. Як пригожа. Далей. Слива. Слива. Шукаем сливу. Овальная, синяя. Знайшли! Ставим на место. Ха! Сливовый салют! Правильно! Наступное слово – паречки. Паречки! Памятаем, гронка з маленькими ягодками. Вось яна! Ставим. Ого-го! Фейерверк з паречок! Выдатно! Засталася одна груша. Прочитаем, ці правильно написано. Груша, груша. Правильно. Ставим. Мы малайцы, все правильно зрабілі. Выдатная гульня. Маляняты просто ў захапленні. Цяпер мы ведаем, якая садавіна і ягоды растуць у садзе. А ты што больш любіш? Парэчку, вішню ці кіслы вінаград? Чакаем твой адказ у каментары. До новых сустрэч! Бейбус малянятам.